25 год тому у жыцці нашай краіны адбылася вельмі значная падзея. Рэспубліка стала незалежнай. Менавіта з нагоды гэтай лёсавызначальнай даты 27 верасня на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта адбылося паседжанне навуковага круглага стала. Рэспубліка Беларусь на шляху да сацыяльна-эканамічных пераўтварэнняў і ўмацавання незалежнасці, выпрабаванні і дасягненні 25-годдзі. Менавіта такая праблематыка сабрала навукоўцаў, аспірантаў, магістрантаў і студэнтаў на гістарычным факультэце. Форум сабраў не толькі навукоўцаў з Акадэміі навук і Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта, але і дзяржаўных дзеячаў. З прывітальным словам выступіў дэкан гістарычнага факультэта Александр Кахановскі, які адзначыў, што абмен думкамі ў форме круглага стала мае істотнае значэнне для навуковай дзейнасці факультэта. Гістарычны факультэт, які выступіў ініцыятарам правядзення круглага стала, перш за ўсё кафедры гісторыі Беларусі нованавейшага часу, неаднаразова выступаў арганізатарам вельмі многіх навуковых форумаў і заўсёды вызначае актуальнасць той тэматыкі, якія патрэбна разглядаць. І ў гэтай сувязі, безумоўна, і зварот да сучаснай гісторыі Беларусі мае прыярытэтнае значэнне для працы, навуковай працы супрацоўнікаў гістарычнага факультэта. Абмяркоўваліся нацыятворчыя працэсы, сацыяльна-эканамічнае развіццё. Не засталося па-за ўвагай і культурнае жыццё рэспублікі ў апошнія 25-годдзі. Кансалідуючую ролю гісторыі і яе значнае месца ў нацыябудаўнічым працэсе адзначыў прарэктар па вучэбнай рабоце Белдзяржуніверсітэта Сергей Ходзін. Лічу вельмі важным, што круглы стол адбываецца на гістарычным факультэце, паколькі, па-першае, заўсёды менавіта гісторыя стварае фундамент нацыянальнай ідэалогіі, а па-другое, вельмі істотна, каб гісторыя нас аб'ядноўвала. Гарачыя спрэчкі разгарнуліся вакол пытання станаўлення і развіцця вышэйшай школы ў перыяд незалежнасці. Не менш дыскусійнымі падаліся праблемы самавызначэння нацыі, фактараў станаўлення Рэспублікі Беларусь. Не засталося па-за ўвагай даследчыкаў і такое пытанне, як прыняцце дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце БССР. Як адзначыў дырэктар дэпартамента па архівах і справаводству Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь Уладзіміра Дамушка, у архівах краіны багата документов, которые позволяют выучать данную проблематику. Идет такая размова без утайки. Мы выказываем разные пункты глядения на проблему и становления белорусской державности, и достижения за 25 лет незалежности. И это очень добро. У спречку нарожается истина. Аб важнасці дзяржаўнага самавызначэння для народа распавёў акадэмік, галоўны навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Рэспублікі Беларусь Міхаіл Касцюк. Для нас, жыхароў Беларусі, вельмі, канешна, важна, што мы атрымалі дзяржаўнасць. Дзяржаўнасць у жыцці кожнага народа – гэта вельмі такая істотная з'ява. І мы ведаем, што і нашыя суседзі, і больш аддаленыя народы на працягу даўняга часу імкнуліся, каб мець дзяржаўнае самавызначэнне. У паседжанні круглага стала прыняў удзел Валянцін Голубеў, які ўваходзіў у склад Вярхоўнага савета 12-га склікання і з'яўляўся непасрэдным удзельнікам працэса атрымання Рэспублікай незалежнасці. Удалося не толькі абмеркаваць праблемы станаўлення беларускай дзяржаўнасці, а і пабачыць, якое значэнне таго, што мы сталі незалежнымі. То, што можна свабодна думаць, свабодна даследаваць то, што мы хочам. Круглы стол выклікаў непадробны інтарэс і ў студэнтаў гістарычнага факультэта. Будучыя гісторыкі ў тэматыцы сваіх дакладаў закранулі маларазпрацаваныя тэмы і адзначылі неабходнасць такіх мерапрыемстваў для атрымання вопыту правядзення даследаванняў. З пункту гледжання студэнцкага такія рэчы патрэбны, безумоўна, яны павінны праводзіцца. Мы пачулі мноства цікавых меркаванняў, у тым ліку тых людзей, которые маюць непасрэднае дачыненне на прыняцце палітычных рашэнняў у нашай краіне. Падобныя мерапрыемствы даюць магчымасць абмеркаваць дыскусійныя пытанні беларускай дзяржаўнасці, акцэнтаваць увагу на існуючых праблемах і знайсці магчымыя шляхі іх вырашэння ў цесным супрацоўніцтве гісторыкаў дзяржаўных дзеячаў.